Прывітанне, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму ў студыі Еўрарадыё Марыся Вайтовіч. 11 красавіка ў Сцяпана Латыпава, абаронцы плошчы пераменаў, дзень нараджэння. Яго затрымалі ў верасні 2020 года ў двары каля ўласнага дома. З таго часу ён ужо некалькі гадоў за кратамі ў цяжкіх умовах. Паводле інфармацыі, у зняволенні ён неаднаразова спрабаваў скончыць жыццё самагубствам. Пасля апошніх дамоўленасцяў паміж Мінскам і Вашынгтонам на волю выйшлі некалькі сотняў палітвязняў, але Сцяпана Латыпава сярод іх няма. Свой чарговы дзень нараджэння ён сустрэне за кратамі, і мы спадзяемся, што ён яго сустрэне ўвогуле. Наш сённяшні госць былы палітвязень Александр Андрушкевіч. Вітаю вас, Александр. Прывітанне, дзякуй за запрашэнне. Дзякуй вам, што знайшлі час. Александр Андрушкевіч некалькі дзён выходзіў на адзіночны пікет каля амбасады Злучаных Штатаў у Вільні і трымаў сухую галадоўку у падтрымку палітвязня Сцяпана Латыпава і іншых палітвязняў з гуманітарных спісаў. Пагаворым з Александром Андрушкевічам пра тое, як узнікла гэтае рашэнне, як праходзілі дні галадоўкі, ці ёсць нейкая рэакцыя, і чаму галадоўку і гэтую акцыю ўсё ж такі давялося прыпыніць. Я заклікаю вас быць актыўнымі, пакідаць свае каментары, пытанні ў чаце пад нашым стрымам. Робім гэты эфір больш цікавым, каб пра яго дазналіся больш людзей. Ну і, канешне ж, рабіце гэта, калі для вас гэта бяспечна. Александр, давай трошачкі, перш чым мы будзем размаўляць пра саму акцыю, пра твою галадоўку, па-першае, як ты сябе адчуваеш, і можаш трошкі нагадаць сваю гісторыю. Увогуле, я ведаю, што ты таксама пабываў за кратамі, таксама выходзіў на пратэсты. З кім мы маем справу? Я вельмі актыўна ўдзельнічаў у пратэстах, але чамусьці мяне доўгі час не затрымоўвалі, таму мне ўдалося, нягледзячы на тое, што я актыўна вёў TikTok, ну я, канешне, намагаўся там быць у выказваннях акуратным, але я рабіў пасты пра Ціхановскую падтрымку, усе мои пасты былі пра БЧБ, і крымінальную справу на мяне завялі толькі у красавіку 22-го года, хаця затрымоўвалі і ў 20-м, і ў 21-м. Што тычыцца маёй акцыі, то мяне ўвесь гэты час непакоіць лёс Сцяпана, таму што ён падвяргаецца такім катаванням, праз якія праходзілі адзінкі. Так, шмат на каго аказваўся псіхалагічны ціск, шмат да каго прымянялі катаванні, але толькі адзінкі. Я ведаю вельмі мала выпадкаў, калі прымянялася менавіта прэс-хата, пра якую ён казаў на судзе, і якую яго кідалі, там, не памятаю дакладна, на 50 дзён, недзе так. І я проста ведаю, што такое прэс-хата, я ведаю, што там ціск не толькі псіхалагічны, але і фізічны ціск, і часам сексуалізаваны нават. 26 сакавіка, так, вы выйшлі на гэтую акцыю. Усё ж такі, што стала вось гэтай апошняй кропкай? У прынцыпе, Сцяпан Латыпаў ужо сядзіць з верасня 2020 года. За апошні час былі выпушчаны там больш за 500 палізняволеных, калі верыць навінам, так, якія да нас даходзяць. Нехта выехаў, нехта застаўся ў Беларусі. Чаму менавіта цяпер? Навогул я гэта хацеў зрабіць яшчэ зімой, і тады я разумеў, я проста супаставіў факты. Вось у мяне яго партрэт стаіць уже недзе год ці болей у кватэры вось над гэтым сцягам. Я тут увесь час здымаю свае тыктокі, і я проста паглядзеў на яго і думаю, апошні раз пра яго навіна была ў 24-м годзе, 2 гады назад, калі стала вядома, што ў яго цынга. Гэта яшчэ адно пацверджанне
таго, што ён там, мабыць, трывае галадоўкі, ён пазбаўлены перадач, грашовых пераводаў, ён сядзіць то ў карцерах, то ў шыза, то ў камерах адзіночных. Таму у гэтых месцах заўсёды кормяць хужэй, чым у атрадах. Мы бачылі, які выйшаў Ціхановскі, таму што ён таксама быў гэтага ўсяго пазбаўлены, і амаль увесь час ён быў у гэтых адзіночных камерах, дзе ў яго не было нічога, акрамя таго, што яны даюць. А тое, што яны даюць, я быў і на Крэсце 3 разы, я быў у Жодзіна, я быў у Сезана-Валадарцы, я ведаю, што гэтай ежы, што яны даюць, недастаткова нават мне, а я ем мала. То бок для мужика гэта нішто. І калі ў яго развілася цынка, гэта не проста, што яму даюць там мала, гэта яго, мабыць, кармілі адным хлебам, таму што гэта навогул захворванне зараз такога не існуе. Гэта нешта надзвычайнае, і што яшчэ раз пацверджвае, што да яго стаўлены асабіста, я разумею, чаму. Гэта асабістая помста менавіта такім людзям, як ён, як Андрэй Паднябенны. Я лічу, што гэты палітвязень, якога таксама сказалі, што ёсць суіцыд, я ўпэўнены, што яго забілі, таму што у яго справа была, што ён падпаліў ці пашкодзіў, дакладна не памятаю, машыну начальніку дэпартамента выканання пакаранняў МУС. То есть вось гэтай усёй сістэмы начальніку ён пашкодзіў аўтамабіль. І я лічу, што яго проста прыбралі, таму што гэта адбылося пасля таго, як сталі вызваляць палітвязняў менавіта з дапамогай ЗША. І мне здаецца, што яны прыбралі яго, каб не вызваляць, таму што яму далі тэрмін 16 гадоў, яны хацелі, каб ён увесь гэты тэрмін адседзеў. Так, узімку вы вырашылі. Так, я вырашыў пайсці. Я разумеў, што я доўга не прастаю на марозе, тады быў моцны мароз. І я так падумаў, я пайду туды ноччу, мне трэба прастаяць неяк, пратрываць ноч, і ранкам, каб мяне пабачыла амбасада. Я тады яшчэ не ведаў, што ў Літве ёсць забарона на пікетаванне пасля 22 гадзінаў. Гэта нонсенс, і я не знайшоў у ніводнай стране еўразвязу такога правіла. І я трымаў галадоўку дома 3 дні. У апошні дзень я перастаў зранку піць ваду, і пасля працы я пайшоў туды і не дайшоў, таму што у мяне пачала кружыцца галава, у мяне пачалася аддышка, я падымаўся па сходнях, і навогул вельмі дрэнны стан быў ужо, і я напісаў у штучны інтэлект сімптомы, ён мне сказаў, што трэба неадкладна папіць вады, таму што ўжо праблемы з сэрцам і ныркамі. Вось, таму я тады ад гэтай ідэі адмовіўся, але ранкам я пайшоў у амбасаду, я напісаў ім ліст на электронную пошту, і я размаўляў з супрацоўнікамі амбасады. Я ім патлумачыў, гэта было ўзімку, не ведаю дакладны месяц, люты або студзень. Я ім патлумачыў, чаму менавіта Сцяпана трэба вызваліць, што ўсё расказаў усю гісторыю, але, як бачым, пасля гэтага нічога не адбылося, і адзінае, што адбылося, мы дазналіся ўжо пра 3-ю спробу самагубства, і, наколькі я разумею, гэта не зараз адбылося, а год таму. То бок да гэтага нехта трымаў гэту інфармацыю, то бок ее можа некага выпусцілі, не ведаю, адкуль з'явілася гэта інфармацыя. Я ведаю дакладна, што ўсім сваякам вось такіх медыйных публічных персонаў ім забараняюць гаварыць пра палітвязняў, пра сваіх дзяцей, сваіх сваякоў, і нават бяруць у іх падпіскі аб неразгалошэнні.
Мгм. Слухайце, вы кажаце, што не было ніякай рэакцыі так на гэты ліст, які быў адпраўлены, перададзены ўзімку. А ці пакідалі вы там нейкі адваротны там адрас, так каб канкрэтна вам прыйшоў адказ? Так, канешне, но я не думаю, што яны павінны адказваць, хаця, здаецца, павінны. А, Вось, па заканадаўству любой краіны павінны, калі зварот афіцыйны. Ну, можа, трэба было неяк аформіць яго правільна, каб быў дакладны адказ. Але сёння калі я падаваў на правядзенне заяўку на правядзенне пікетавання ноччу ў мэрыю, я адправіў гэту заяўку ў мэрыю і копію ў амбасаду, дзе я таксама пазначыў мэты маёй акцыі, патрабаванні. І сёння я даслаў яшчэ адзін ліст ім, дзе ізноў папрасіў яго вызваліць, ізноў расказаў ўсю гісторыю. І я ведаю, што у тым ліку маё гэта пікетаванне, яно абудзіла беларусаў, і шмат людзей напісалі лісты, у тым ліку Паўлу. І я спадзяюся, што такіх людзей стане яшчэ больш. І мне здаецца, яны будуць вымушаныя зараз неяк на гэта адрэагаваць, дакладна вызваліць яго. Таму што, ну, калі гэта ўжо набыло хоць нейкі розгалас, хаця вельмі маленькі, каб СМІ актыўней гэта асвятлялі, то я б, мабыць, яшчэ вытрываў, я б не прыпыняў ранкам сёння гэту галатоўку, таму што тады мы разам са СМІ, з грамадствам аказалі ўжо ціск не на Лукашэнку, там немагчыма, і ім усё роўна. Мне пісалі, чаму не каля амбасады Беларусі. Па-першае, яна зачыненая, па-другое, ім усё роўна. Яны наадварот яго не вызваляць. Трэба ісці да тых, хто можа гэтаму спрыяць. А гэтаму можа спрыяць толькі амерыканцы. Яны гэтым займаюцца, і мне здаецца, вызваліць аднаго чалавека у такім адным з самых крытычных станаў, а там шмат людзей у крытычных станах, хто ходзіць на мыліцах, у каго анкалогія, і яны першыя павінны былі выйсці. І вось офіс там і все другія структуры, яны гавораць, што у нас ёсць гуманітарныя спісы, што гэта мы спрыяем вызваленню, прабачце, але там вызваляюць кожны раз 2 чалавекі з гэтага гуманітарнага спісу, а астатнія гэта людзі, якім там засталося сядзець 2 месяца. І пры гэтым яны пакідаюць тых, каму, магчыма, жыць уже засталося 2 месяцы. Таму я лічу, што мы павінны, і офіс Святланы Ціхановскай, і ўсе павінны напалягаць на тым, мабыць, гэта украінскае слова, але ў мяне зараз такая трасянка, што павінны быць вызвалены ў першую чаргу людзі з гуманітарных спісаў, якія хворыя, якія ходзяць на мыліцах, якіх катуюць. Якія проста могуць не дажыць да свайго вызвалення, так? Так, ужо было шмат тых, хто адтуль ніколі не выйдзе. І проста яны ж называюць гэта, мы робім гуманітарную справу. Я ў сваім лісце напісаў не толькі, што мы просім там, не толькі падзяківаў, але я напісаў, што яны ж не збіраюцца, каб абмеркаваць палітвязня, усіх гэтыя сустрэчы. Яны робяць там свае гэтыя здзелкі, аб нечым дамаўляюцца, аб чым ніхто не ведае. Я падняў такое пытанне, ну, гэта нашае калійнае ўгнаенне, гэта наша краіна. Лукашенко нелегітымны з 96-го года, а з 20-го года яшчэ больш нелегітымны. І добра, вы там дамаўляецесь, ну, вызваліце хаця б людзей, якія могуць не дажыць да гэтага вызвалення. Уже былі такія людзі, Андрэй Паднябенны, не толькі ён адзін. За гэты вось год, які
цягнецца вось гэта вызваленне. Яны зараз кажуць, до конца года все вызвалім, але гэта казалі ў мінулым годзе. То бок гэта бясконцы працэс, і яны кажуць, сёння выйшаў, мабыць, пост Трампа, дзе ён кажа, мы вызвалілі 500 палітзняволеных. Дзякуй вялікі. Але скажыце, колькі за гэты час было затрымана? Мне здаецца, нашмат болей, чым 500. Ну, я думаю, вы агучваеце зараз вось усе думкі, якія ёсць усіх беларусаў, якія пераймаюцца праз гэтую сітуацыю, якія хварэюць за палітвязняў, якія дагэтуль яшчэ сядзяць, і ў першую чаргу, канешне, за тых, хто можа проста не выйсці. У нас ужо такія выпадкі былі. Дарэчы, літаральна сёння з'явілася навіна, што Трамп нецярпяліва чакае Лукашэнку ў Злучаных Штатах, але не сольным візітам, а на наступнай сустрэчы сваёй Рады міру. Якраз вось ён там падчас гэтага вось аб'явы ён казаў, што ўжо вызвалена больш за 500 чалавек. Вось, хай вось, дарагі Александр Лукашенко прыязджае, мы яго чакаем. Вось, нагадаю, што на першую сустрэчу Александр Лукашенко не прыехаў, заслаўшыся на вельмі такі цяжкі графік, там сустракаўся з нейкімі там іншымі дэлегацыямі, так, але ўсё роўна, то бок, наколькі вось рабіць легітымным чалавека, які ўвесь гэты час, кожную гадзіну, кожную хвіліну катуе столькі людзей. Як ты рэагуеш на такія навіны? Мы не можам уже нічога патрабаваць у гэтым кірунку, таму што просто нас ніхто не паслухае. Гэта каб нас слухалі, мы павінны былі усе гэтыя гады працягваць змаганне. І вось так як я намагаўся пазмагацца за Сцяпана, кожны родзіч павінен быў змагацца за свайго сына, бацьку ці яшчэ кагосьці. Кожны беларус, я лічу, што вось тое, што яны сядзяць, гэта наша віна агульная, таму што калі мы пратэставалі, мы друг друга падбадзёрвалі, мы казалі адзін за ўсіх і ўсе за аднаго да канца і гэтак далей. Таму яны сядзяць за нас, то бок тыя, хто з'ехаў, не патрапіўшы пад пераслед, ім пашчасціла. Тыя, хто застаўся ў краіне і не патрапіў пад пераслед, ім пашчасціла. А гэтыя людзі сядзяць за ўсіх за нас. Ужо 6-й год. Калі вернуцца да таго, як вы выйшлі на гэтую акцыю, на гэты пікет і пачалі галадоўку, у вас ужо быў зімовы досвед, калі вам стала кепска, калі вось вы ўжо адправілі гэты ліст, як вы рыхтаваліся ў гэты раз, у гэтым ужо новым годзе? Ці не было ўвогуле страшна аднаму выходзіць у такія часы, калі людзі перасталі праяўляць такую актыўную грамадзянскую пазіцыю, дзіўна, што нават за мяжой? Мне навогул нічога не страшна. Адзінае, што я баюся дагэтуль, гэта глыбіні воднай, хаця я пераплыў рэку на мяжы упершыню ў жыцці, ў цемры і ў холадзе. Пасля гэтага мне нічога не страшна, мне не холадна. Я насамрэч вельмі шмат чаго прайшоў, і мяне настолькі гэта загартавала, і ў мяне насамрэч багаты досвед галадовак, звязаны з маім ранейшым жыццём. Не буду там падрабязна, але ў тым ліку на Крэсцінай адзін раз галадаваў, таму што я не хацеў плаціць ім за тое, што яны нас кормяць, і я ім кажу: слухайте, дайте мне паперу, ручку, я напишу, что я адмаўляюся ад ежы, я не хочу за гэта плаціць. Я пратрымаю 15 дзён, і для мяне гэта не цяжка, я буду піць ваду. Яны сказали, у нас няма. Говорю, так у мяне ёсць у асабістых рэчах. Мне не далі тады гэта напісаць, я некаторы час там прагаладаў, потым думаю, все равно ж я буду за гэта плаціць, так які з гэтага сэнс. Вось, таму гэта для мяне ўсё не новае, і я ведаю, што першыя 3 дні гэта навогул бяспечны перыяд. Пры сухой галадоўцы ўсё пачынае на 4-й дзень.
Ну я гэта адследзіў першы дзень. Ты просто вось ты калісьці там паеў, гэта ж было ўсё спантанна. Я прачытаў навіну гэтую і ўсё, я адразу пайшоў у душ, сабраў свае там рэчы, напісаў плакат і адразу паехаў туды. А ў гэты час вы з кім-небудзь раіліся, камусьці пра гэта паведамілі адразу, вось што я вырашыў, вось я пайду. Вось медыкі, праваабаронцы, сябры. Яшчэ раз? Калі я туды прыехаў, я напісаў адной сваёй паплечніцы у Вільнюсе, я з ёй пазнаёміўся. Мы не стасуемся, але мы часам сустракаемся на мітынгах. Я яе вельмі люблю, і я ёй напісаў: слухай, гэта можаш у якія СМІ напісаць? Яна напісала ў СМІ, недзе ў групы там. І вось у гэты ж вечар прыйшоў блогер Шэры Кот, і я яму вельмі ўдзячны, таму што менавіта дзякуючы яму аб гэтым стала вядома, бо пасля яго сталі пісаць нейкія іншыя СМІ, і ўжо потым прыйшоў Белсат, Сота расейская і хто яшчэ? Радыёрацыя. Я, дарэчы, праводжу пікеты ў амбасады ЗША, гэта ўжо не першы. Першы быў мінулай зімой, калі у снежні 24 стала вядома вось пра тое, што будуць вызваляць палітвязняў, што Амерыка з Лукашенко дагаворваецца. Вось у пачатку 25-го года я 5 дзёнаў стаяў пад амерыканскай амбасадай. Я тады не трываў ні галадоўкі, нічога, я днём праводзіў пікеты. І вось патрабаваннем вызваліць усіх палітвязняў, але я заўсёды яшчэ казаў аб тым, што спыніць рэпрэсіі, бо без гэтага, гэта навогул. Вот зараз яны адменяць усе санкцыі, а далей будуць сажаць, і што зноў санкцыі уводзіць, уже ніхто не ўвядзе. Гэта некая дзіўная сітуацыя. Мне здаецца, гэта навогул у адзін момант можа скончыцца ўсё, і больш не будзе ніякіх перамоваў. Я просто не магу маўчаць і сядзець, склаўшы рукі, калі аднаго з галоўных герояў нашай няўдалай рэвалюцыі ўсё ж гэтыя 5 гадоў на вачах усёй краіны знішчаюць і чакаюць, калі чарговая ягоная спроба суіцыду стане паспяховай. Напісалі вы ў сваім інстаграме. Можаце узгадаць проста, як праходзіў першы дзень вашай акцыі, што было пасля, як рэагавалі людзі, хто да вас падыходзіў? Ці змянялася проста цікавасць тых жа медыа для вас вось ад першага да сёння, так? Цікаўнасць медыа спынілася. Я даслаў ва ўсе літоўскія СМІ, яны нават у гэтым годзе упершыню не зрабілі навіны ці рэпартажу пра Дзень волі беларусаў. Усе праігнаравалі гэтую падзею, хаця там былі журналісты, там дакладна было ЛРТ, гэта дакладна. Яны не зрабілі, не ведаю, можа ў навінах яны далі па тэлебачанню, але сумняюся, таму што ніякой навіны, ніякіх фотаздымкаў не было, хаця там быў і фотакарэспандэнт. Гэта такая дзіўная рэч, шмат аб чым кажа. І учора я днём сышоў спаць, таму што ўжо больш ніхто не цікавіўся. То есть вось прыйшлі 3: Радыёрацыя, Сота і Белсат. І Шэры Кот першы, які пра гэта ўсё паведоміў. І вы мне, дарэчы, таксама прапанавалі эфір яшчэ ў пятніцу. Так, мне цікава, вось як усё праходзіла. Там такі заможны раён, дзе стаіць гэта амбасада, там вельмі шмат заможнікаў жыве, замежнікаў, і яны падыходзілі, дзяківалі, шмат кур'ераў балта, яны гэта ўсё разумеюць, бо яны з такіх краінаў, дзе таксама гэта ўсё адбываецца, яны таксама рэспектавалі. І шмат літоўцаў падыходзіла, канешне,
знайшліся тыя заўсёды, якія супраць, але шмат літоўцаў цікавілася гэтым, выказвалі падзякі, а 2 літоўкі нават дасталі гаманцы і пачалі даваць мне грошы. Яны, мабыць, не зусім зразумелі і не ведаюць, што такое сухая галадоўка, таму палічылі, што проста ў мяне няма грошай на яду і хацелі даваць мне грошы. Вось што адбываецца, калі людзі жывуць у вольнай краіне, так? Так, і насамрэч, і гэта такая з'ява, чалавек неяк хоча дапамагчы, ён не ведае нават чым, як, і проста дастае гаманец, на табе хоць грошы. Вось, а вось з боку беларусаў я сустрэў вельмі шмат хейту, у тым ліку з боку Лосіка, якому я пісаў лісты, у мяне ёсць яго адказ. Я пісаў лістом вельмі шмат палітвязняў, калі знаходзіўся ў Беларусі, я адпраўляў пасылкі. І калі такія людзі пачынаюць, ён нават за мной незнаёмы, ён нічога пра мяне не ведае, і ён проста некую лухту пра мяне піша, што ў мяне ўжо было нейкіх 10 галадовак. Не. У чым выражаўся хейт? Была спроба, і вось гэта другая. І калі была вось тая спроба, я хацеў, каб туды прыйшла Ціхановская, кажуць: Святлана, вы там ратуеце, выйдзеце, станьце разам, хай стануць беларусы, вось так можна выратаваць хоць аднаго чалавека. Бо дагэтуль, ўсё, што адпусцілі, гэта адпусціў Лукашенка. А яны пастаянна гавораць, што яны неяк у гэтым удзельнічаюць. Я таксама зараз магу сказаць, што я ў гэтым удзельнічаю, гэта я вызваляю палітвязняў, але ж я так не буду казаць. Канешне, я думаю, што палітвязні вызваляюцца дзякуючы не толькі Святлане Ціхановскай, але ўсім беларусам, якія спрабуюць хоць нешта рабіць, хоць нешта робяць. І не толькі беларусам, зразумела, нашым партнёрам. Падтрымкі, хаця падтрымка таксама была ад беларусаў, ка мне прыходзілі беларусы, адныя прыйшлі ка мне ў суботу ноччу, я ўжо спаў, у мяне быў плед, адзеяла такое, мне прынеслі шмат рэчаў, нехта перчаткі, нехта наскі з калоніі, нехта перчаткі таксама з калоніі мне прынеслі, коўдру, яшчэ нешта. І вось у суботу прыйшлі, ўжо калі я спаў, беларусы разбудзілі мяне і прынеслі мне гэты спальны мешок, такі добры, які, дарэчы, падтрымку сустрэў, але сустрэў і шмат хейту, за што? То бок я гэта не то, я не раблю тут сабе імя, я увесь час мне баліць сэрца за гэтага чалавека, не толькі за яго. Я рабіў гэта ж і ў Беларусі, і мне пішуць там абразы і проста і сядзяць. То бок я сяджу ў гэты час у холадзе ноччу пад амбасадай, а яны сядзяць і пішуць, абмяркоўваюць мяне, пішуць абразы, абмяркоўваюць мою арыентацыю, абмяркоўваюць мае псіхічныя хваробы, абмяркоўваюць яшчэ нешта. Больш брыдкіх людзей сустрэць цяжка. Да, канешне, гэта непрыемна, і я думаю, што толькі падтрымліваючы адзін аднога мы сёння можам вярнуцца хоць да толькі той кансалідацыі, якой мы адчулі там 6 гадоў таму. Я быў на Крэсціна ў 20-м годзе, ў 21-м і 22-м. У 20-м годзе ўсе друг друга падтрымлівалі. Усяляк. Гэта было такое згуртаванне. У 21-м гэта ўжо было не так, але ўсё роўна яшчэ захоўвалась. А ў 22-м тое, што я пабачыў на Крэсціна, гэта ўжо былі людзі, з нас зрабілі звераў. Замест той салідарнасці, якая была, зараз гэта ўсё скацілася да нейкіх абразаў, нешта ўсе супраць друг друга і кажуць, так і павінна быць. Не, так не павінна быць. У каждага можа сваё палітычнае меркаванне быць.
але проста сядзець там і абражаць чалавека. І калі займаецеся адной справай, ну нешта, ну нават у лукашыстаў ну такога няма. Ну от сапраўды. М. Нават лукашэнкаўскія СМІ пра мяне напісалі, гэта ж памыйніца жоўтыя слівы, пра мяне напісалі наша Ніва, якая атрымоўвае шмат грошаў, якая знаходзіцца рэдакцыя ў Вільні, яны за 5 гадоў не прыйшлі ні на ніводную акцыю беларусаў, ні разу. Мгм. Яны не зрабілі ні аднаго рэпартажу, яны не напісалі ні адной навіны. Усе навіны пра акцыю іх былі гэта рэрайт другіх выданняў. Мгм. Ну так, я адзінае, што тут зраблю невялічкую карэктыроўку. Калі мы дакладна не ведаем ніякія сумы, я б не казала пра тое, што адно медыа ці іншае медыа атрымлівае шмат грошай. Мы ўсе знаходзімся ў розным становішчы, часта працуем без заробкаў. І, дарэчы, калі вы хацеце падтрымаць Еўрарадыё, вы можаце ў нас пад гэтым стрымам паглядзець, як гэта можна зрабіць, бо не ўсё так адназначна, як кажуць. Александр, скажыце, як мянялася вашае становішча? То бок вы выйшлі бадзёра, упэўнена, ўсё, я іду. Як вы сябе адчувалі? Ці увогуле звярнулі на гэту акцыю там увагу літоўскія нейкія, не ведаю, медыкі ці нейкія праваабаронцы? Чалавек выйшаў і на вуліцы некалькі там начэй проста пікетуе. Вось няўжо не было вось гэтага, як ён там пад'язджалі да вас, там, не ведаю, хуткая дапамога, можа, ці што? Не, ну са мной стасаваліся ахоўнікі, і адзін ахоўнік, ён падыходзіў да мяне і там праз час, ён пытаўся, як у цябе стан і гэтак далей. Мы з ім шмат размаўлялі. Разумееце, мы зараз жывём у такое стагоддзе, дзе ты можаш памерці на вачах усіх, і ўсім будзе ўсё роўна. То бок, ну, тут такое, чалавек сядзіць уже 3-ю ноч, нават, сусед адзін паскардзіўся ў амбасаду, вось гэта была адна рэакцыя ад суседзяў. Не, адзін выносіў мне вады, прапаноўваў, а адзін паскардзіўся амбасаду, што я пакінуў смецце, хаця гэта смецце было не маё. Ну, то бок, каб я там паваліўся і памёр, то, ну, адзіны, хто б на гэта адрахаваў, гэта быў бы ахоўнік амбасады. То есть не нашы медыа, ні іншым гэта не цікава, хаця гэта вельмі цікавы інфаповад для медыа. Калі прыехаць туды ноччу і зняць, што там пасярод горада пад амбасадай спіць чалавек, мне здаецца, гэта вельмі цікавы інфаповад для любога медыа. Дакладна, повод цікавы, але, на жаль, у нас сёння такія падставы менавіта вось для навінаў. Хочацца ўсяго там чагосьці ўжо добрага, там пабачыць, як Сцепан Латыпаў ужо выйшаў з-за крат і іншыя палітвязні, але гэтага не адбываецца. Мы чакаем вызвалення Сцепана Латыпава і палітвязняў з гуманітарнага спіса. Гэта наша краіна, гэта нашы калійныя ўгнаенні. А Лукашенко звольнены, Лукашенко даўно звольнены, пісалі вы таксама ў сябе у інстаграме. Дык атрымліваецца, што за ўвесь гэты час ніхто з амбасадараў, я не ведаю, з нейкіх дыпламатаў так з вамі не размаўляў, ніяк ні на што не рэагаваў? Падыходзіў да мяне, там ёсць камісар, ну, афіцэр. Калі я звяртаўся ў амбасаду і з імі стасаваўся, тады ён размаўляе па-руску, ён падышоў, ну, ён сказаў, што мы ведаем пра вашу праблему, трымайцеся. То бок, ну, я спадзяюся, што ўсё ж гэты ціск, і не ведаюць, што я, тым больш я напісаў ім, што ў мяне ёсць яшчэ адзін план, і што я вельмі не хацеў бы яго рэалізоўваць, як вызваліць Сцепана.
І я спадзяюся, што яны неяк паспрыяюць, таму што ну гэта таксама ўжо іх адказнасць. Калі ўсё-такі яны Мгм. Так. ведаюць, што мы прыходзілі, цікавіліся і ну калі атрымліваецца, што калі з ім зноў нешта стане, гэта а яны будуць расказваць пра тое, што яны тут вызваляюць палітвязняў, гэта ўжо будзе такая супярэчнасць не вельмі добрая. Мгм. У каментарах нам пішуць, цяжка нават слухаць, як увогуле вытрымліваць, так, і такія галадоўкі, ўсё. Як змяняўся твой стан? Ці хацелася ж піць, напэўна, як можна без вады так трымацца? Першыя 2 дні табе не хочацца ні есці, ні піць. Уключаецца другі рэжым, калі арганізм разумее, мозг, што не будзе больш яды і пітва, ён табе кажа: спі, табе хочацца спаць, не есці, не піць, табе хочацца спаць. Не было першыя 2 дні ніякага ні смагі, ні голаду. А вось учора, калі я туды прыйшоў, у мяне ўжо з'явіліся такія, я прям бачыў перад сабою бутэльку колы ці фанты, і я ўвесь час хадзіў пра гэта думаў. Я не мог думаць ні аб чым іншым, яно проста стаяла ў мяне перад вачыма. І ноччу мне снілася шмат сноў. Ну гэта ўжо нейкія былі змены. Гэта ж, ну, калі ты трымаеш галадоўку, у цябе становіцца вельмі густой кроў, таму што няма вады. І кроў яна сцікаецца к сэрцу і к мозаку, каб выратаваць ну асноўныя твае органы. Таму калі я праснуўся ранкам сёння, то мне проста былі ледзяныя ногі. Да гэтага, калі я замярзаў, я пачынаў дрыжаць. І гэта ж наш ахоўны механізм. Мы дрыжым не таму, што нам холадна, а таму што нашы цагліцы, яны пачынаюць скарочвацца вось так, пачынаецца такая вібрацыя, і за конт гэтага наша энергія ператвараецца ў цяпло, і мы саграёмся. А ранкамі прачнуўся, і ўсё, гэтага няма. У мяне проста халодныя ногі, і я ўжо не магу сагрэцца. І я зразумеў, што я хацеў дачакацца, пакуль адчыніцца амбасада, але ну я б не мог яшчэ 3 гадзіны прабыць на гэтым холадзе. Я б паехаў дадому і потым вярнуўся туды, і яшчэ час пастаяў, даслаў ім ліст і пастаяў яшчэ гадзіну. А на гэтым акцыя скончана, ці вы, не трымаючы галадоўку, будзеце там працягваць прыходзіць да амбасады? Я працягнуў бы, каб я атрымаў падтрымку. Каб туды прыходзілі медыа і паведамлялі аб гэтым. Я б працягнуў, таму што тады дыпламаты, ёсць дыпламаты, якія адсочваюць, ці супрацоўнікі там, якія адсочваюць медыа. І калі б аб гэтым пісалі медыа, асабіста там тыя рускамоўныя рэдакцыі, якія ёсць там і Deutsche Welle, і BBC, мабыць, ёсць руская, каб напісалі літоўскія, тады б гэта набыло разгалос, і ўжэ б дакладна прымусіла амбасады неяк дзейнічаць. Таму што калі чалавек пасля вось таго, як пісалі, што чалавек тут праводзіў пікеты, патрабаваў, і каб яны напісалі, што з чалавекам сталася, і калі пасля гэтага адбудзецца 4-я спроба, і яна станецца паспяховай, то амбасада аўтаматычна таксама становіцца вінаватай. Вось для гэтага трэба СМІ, каб аказаць ціск і выцягнуць чалавека з-пад крата. Аднаго чалавека хаця б. Гэта цалкам магчыма. Я не думаю, што ЗША не можа. Яны вызвалілі ўсіх лідараў. Калі Лукашенко пайшоў на гэта, то аднаго чалавека ў самым крытычным стане, якога катуюць болей за ўсіх. Скажите мне, назовите імя чалавека, якога катавалі болей. Яны могуць яго вызваліць.
Дзякую. Вы сказалі, што ў вас ёсць план Б і сказалі так, што я нават баюся пытацца, што гэта за план, ці можаце вы яго агучыць? Не, я не хачу, я агучу яго пасольству і ну просто я хочу зрабіць яшчэ нешта, каб выратаваць гэтага чалавека. Яго катуюць 5 гадоў. Я нават, ведаеце, я думаю, уже нават пасля гэтага розгаласу, хаця я не першы раз гэта раблю, яны ўжо не дадуць яму здзейсніць гэты суіцыд, і яны пабаяцца яго забіваць, бо будзе буча. Ну, людзі вось за Сцяпана, людзі гатовыя пайсці і выйсці на вуліцу, ім гэта не патрэбна. Але я баюся, што не толькі ў гэтым праблема, што там у чалавека ўжо асоба, яна можа быць страчанай. Яму трэба выратаваць яго душу, калі гэта яшчэ магчыма. Яму трэба псіхатэрапеўтычная дапамога. І я вось пра гэта думаю, што кожны дзень для яго, калі яшчэ чалавек, прайшоўшы праз гэта, яго 5 гадоў, і гэта нават не простое, што Ціхановскага ніхто не біў, і мы не ведаем яшчэ, пра што Сцяпан прайшоў. І яго трэба ратаваць. І я гатовы пайсці на самыя крайнія захады, каб гэта зрабіць, таму што гэты чалавек павінен жыць. Александр, калі б раптам так адбылося і праз наш эфір вас пачулі ў Амерыцы палітыкі, дыпламаты, людзі, якія могуць увогуле паўплываць на лёс Сцяпана Латыпава ды іншых палітвязняў, якіх трэба тэрмінова вызваляць за беларускіх кратаў, за лукашэнкаўскіх кратаў, што б вы ему перадалі і што б вы сказалі? Я б сказаў бы вызваліць палітвязняў, якія ў гуманітарных спісах. Вось вы іх, і рэжым зможа сказаць, вось якія мы малайцы, мы выпусцілі людзей хворых на мыліцах, на больных, і яны змогуць сказаць, мы выратавалі людзей, якія сапраўды ў цяжкім стане. Яны такі гавораць, але насамрэч яны вызваляюць тых, каму засталося сядзець 2 месяцы. Гэтыя людзі самыя кажуць, мы падседзелі гэтыя 2 месяцы, выпусціце вы тых пенсіянераў, там ёсць людзі і 60, і 70 гадоў. Вось што я хацеў бы сказаць. Зрабіце раз вы ж дамаўляецесь, вы хочаце легітымнасці, вы хочаце зняць усе санкцыі, вызваліце людзей, якім засталося некаторым з іх жыць там гэтыя 2 месяцы. Дзякуй вялікі, дзякуй вам за вашу актыўную пазіцыю, дзякуй за тое, што вы нагадваеце людзям пра тое, што якая вялікая праблема, праз то, што столькі людзей і сам Сцяпан Латыпаў сядзіць сёння за кратамі, і гэтыя людзі могуць проста не выйсці. Александр Андрушкевіч, актывіст, былы палітвязень, які быў сёння ў нас у эфіры Еўрарадыё, з якім я вельмі радая пазнаёміцца. Такіх прыкладаў, напэўна, павінна быць сёння шмат. І Александр паказаў добры прыклад усім нам. Дзякую вам, што знайшлі час. Я нагадаю, што ў студыі Еўрарадыё працавала Марыся Вайтовіч. Заставайцеся на нашых хвалях. Дзякую.